Прывітанне, мае шаноўных гледачы. Я спадзяюся, вы хочаце трохі папрацаваць, таму запрашаю праз адну хвілінку, калі паглядзіце адбіўку. Так, пакуль у нас яшчэ ноч, ды даволі зорная ноч, я знайшоў нам вось такую сабе задачу. Бачыце, у нас на гарызонце ўжо працуюць некалькі гэтых генератараў ветравых. Але на мапе у нас маецца задача, каб зрабіць сабе яшчэ-небудзь. Яшчэ адну. Вось такую. А таму адразу бяром гэты кантракт. Даволі шмат плоцяць. Адразу скочым у кран і тэлепартуемся на месца нашай працы. Выдатна, хутенько, все зроблено. Нават не успаціў. Так, адзінае, што бачыце, нам тут прыйдзецца заставіць пакінуць наш кран, таму што нам яшчэ шмат чаго ўсталёўваць будзе ў вышыню. Хто даўно падпісаны на канал, той, канешне, ведае, што вось тут будзе ўсталявана прыблізна 300-метровая такая штанга. І для гэтага нам спатрэбіцца менавіта гэты кран. Не стацыянарны вялікі, а менавіта гэты кран. Так, пры гэтым, бачыце, у нас яшчэ і разгрузка тут будзе. Ну, карацей, нам трэба пракапаць, бо рампу рабіць можна толькі на экскаватары. Таму давайте знойдзем наш экскаватар. Ось ён, трэба адрамантавацца нам. Але гэтым мы зоймемся ўжо па-за відэа, па-за тым, як скончым з гэтай працы. Вось, а зараз будзем проста ўсё пракопваць, каб была рампа, каб заліваць бетон, каб усё гэтае запрацавала. Паехалі. Ну, неяк так. Не могу сказаць, што атрымалася добра скончыць, але ўсё ж такі лепш, чым не, правда? Выдатна. Так, зноўку трэба свідравання. Мне падаецца, што капаць нам больш няма чаго тут. Але я зраблю наступнае. Пакуль што я пакінуў гэты экскаватар тут, з левага боку. Вось тут ёсць такі невялічкі прыстаначак у нас. Ён, мне падаецца, выдатна падыходзіць для экскаватараў. Ось так. І ён нікому тут не павінен перашкаджаць. Па-другое, выходзім. Давай, цудоўная камера. Свідраваннем мы займацца не будзем. Увесь досвед, які я маю ў гэтай гульні, кажа мне аб тым, што свідраванне тут зламанае. Таму мы проста будзем зараз скіпаць гэтыя таскі. Хадзі сюды.
Выдатна. Супер. Нам трэба зараз будзе правесці матэрыялы. Вось гэта мы можам рабіць, правда? Бяром нашу вось гэтую прыладу, усталёўваем яе на сваё месца, а дакладней сказаць, разварочваем яе там, дзе яна павінна будзе стаяць. Недзе вось тут злева пад'едзе наш шман велічэзны, а недзе вось тут мы зараз паставім наш кран. Так, потым па плану у нас скокнуць у наш ман, узяць вялікі зялёны гэты прычэп, ну і прыгнаць яго сюды з матэрыяламі, якія ад нас патрабуюцца. Усё разгрузіць і пачаць працу ўжо над мантаваннем гэтай вось генератара, правда, генератара ветравага, каб у нас пайшла энергія. Прыгожа ён пахляецца, слухайце, на ветры. А ці не гэта мы усталёўвалі ў мінулы раз? Можа быць і гэты. Карацей, скотчым, працуем, не падымаючы галавы. Выдатна, даволі хуценька справіліся. Адзінае, зараз нам трэба прабраць кран, раскласці кабель. Ну і потым паглядзім, што адбудзецца далей. Хоп. Так. Выдатненько. Усё, вызволілі, а далі Unpack Construction Materials. Добре. Вылезем. О, як высока скочыў. Сюды. Распаковваем вось гэтае зараз. І трэба будзе заліць бетон. Выдатна. Скочым бетонавоз. Так, мы на месцы, готовыя да працы заліваць гэтую цудоўнейшую бетонную падушку. Ось і ўсё гатова. Зараз трэба будзе прыбраць, наколькі я памятаю, нам бетонавоз больш не спатрэбіцца, ён толькі патрэбен вось, каб гэты абцас, тыпу падмурак пад наш ветравы генератар зрабіць, так? Давайте мы зараз усё гэта прыберам, чаму цікава яно перашкаджае. Так. Нам трэба зараз будзе пабудаваць, гэта вось кольцы бетоннае трэба будзе прывесці. Для гэтага спатрэбіцца мне вось гэты ман.
Безумоўна, таму паехалі адразу на завод, дзе вырабляюць гэтыя вось бетонныя канструкцыі, і адтуль мы іх сюды прывязем. Найс. Так, трэба зараз будзе прывесці яшчэ троху сабе элементаў. Але ў гэты раз яны знаходзяцца даволі далёк, але спачатку трэба будзе падабраць тое, што мы там згубілі па дарозе сюды. Так, трэба скруціць кран, пад'ехаць, забраць вось тую турбіну. Ну. Турбіну прывесці сюды і потым з'ездзіць ужо за тымі элементамі, якія знаходзяцца. Я мяркую, што ў порце зноўку. Там даволі далёка было ехаць.
Ебой, нарэшце мы ўсё прывезлі, што ад нас патрабуецца, толькі бачылі вы там, я спадзяюся, што заўважылі, што апроч гэтых сегментаў 4, якія мы тут нарэшце неяк развярнулі, там засталіся яшчэ і лопасці. Але гэта ўжо, як кажуць, другім разам. Спрабуем зараз усталяваць усё гэты 4 элементы, каб у нас атрымалася высокая вежа. Давайте, поехали. Так, выдатна. Настаў час нашага генератора непасрэднага. Выдатна. Так, мы ўсё закрепілі, замацавалі, прабачце, мы ўсё замацавалі на гэтай вежы. Вежа стаіць, супер. Нам засталося толькі прывесці нашыя лопасці. А дзеля гэтага трэба павярнуцца вось сюды. Так, пытаннічка, не, вось так все ж таки было лепш. Праз гэты завод было ўсё ж таки зручнейшае. Таму паехалі. Зараз мы перш нас завезем туды кран, потым пагрузім усё гэта на наш мант доўгі, з доўгім зялёным прычэпам. Вось, прывязем, замацуем на генератары, правда ж, лопасці. Ну і на гэтым павінна быць ужо ўсё, то бок фінішная прамая, так бы мовіць. Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us too. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on. On and on and on. It goes on and on and on and on. On and on and on. In your eyes or your body, you don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us too. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on. On and on and on. It goes on and on and on and on. On and on and on. It goes. Ну што, няўжо мы скончылі? Ну так, 99%, гэта азначае толькі адно, што мы завершылі наш праект. Давайте складзем наш кран. Выйдзем з яго, каб ён не шумеў. Ну і што? У нас зараз забяруць працу. Так. Мы свае грошыкі, яны ў нас працу. Давай. Ось ён наш высачэзны прыгажун, які нам генеруе шмат ветравай энергіі ў электрычнасць, пераапрацоўваючы яе механічную ў электрычную.
Нормально так, слухайте. З цяжкасцю можна галаву задзіраць тут. Лепш туды буду глядзець. Добра, я спадзяюся, вам гэтая серыя спадабалася. Трошечкі зялёнай энергіі дадалі нашаму гораду і зарабілі яшчэ з тым самым сабе трошачкі грошай. Як спадзяюся, вы памятаеце, у нас агульная мэта 25 мільёнаў зарабіць крэдытаў. Ну, да гэтых там яшчэ шмат чаго ёсць такіх дробязных, але у нас наперадзе шмат праектаў. Мяркую, што на гэтым усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, падпісвайцеся на канал і хутка пабачымся на страмах і ў новых відэа. Усім пакуль.